конечно, шмат дала мне гимнастика и спортивное минулое. Конечно, могу стать тренером и быть тренером. И зараз я гэтым крыху займаюсь, а ёсць іншае. То, что я хотела зрабіць тут, я думаю, что будзе больш. Так вот, такая аудыторыя цэлевая, гэта дзяўчынкі, гэта падлеткі, гэта школьніцы, якія займаюцца мастацкай гімнастыкай. І я думаю, што я іх кумір. Я ведаю, што прыходзяць сюды людзі, але ў выніку не тое, што я зусім хацела, не тое, што я думала у фінансавым плане. Тут атрымаецца. Я не ведаю, чым прычына, але магу падумаць, што мой чалавек, які прапанаваў гэты бізнес, не вельмі сумленны. Але бізнес у Беларусі гэта цяжка, як я разумею. Варта было таму, што мне была мара зрабіць нешта яшчэ для мастацкай гімнастыкі. Я зрабіла маленькую срэбраную гімнастку у позе гімнастычнай, і каб маленькая гімнастка, якая ходзіць у школу і адрознівала сябе ад іншых школ. Але ў выніку храму цяжка. Я не ведаю, шчыра кажучы, што не так. Я не бізнесмен, я вучылася ў інстытуце фізкультуры, я не ведаю, што рабіць, але тое, што я зрабіла дзеля мастацкай гімнастыкі, нешта яшчэ пасля сканчэння спорту, гэта было варта. Але у мяне ёсць думка, мара. Я зразумела зараз, як тэлеведучая спартыўнай праграмы, у нас в Беларусі няма добрага спартыўнага адзення такога. І я думаю, як бы гэта зрабіць, каб беларусы маглі нешта апрануць у залу спартыўную, або на пабежку, нешта моднае, нешта прыгожае. Гэты бренд можна назваць Меліта. Але не ведаю, гэта рабіць дызайнерам, яшчэ з кім.